Айца і Сына і Духа Святога, Пан з вамі. Вітаю вас, дарагія браты і сёстры, асаблівым чынам вас, дарагія дзеці. Сёння адзначаем другую нядзелю пасля урачыстасці якой? Божага нараджэння, Рождество. І сёння, дарагія, мы пачуем у Божым Слове вельмі цікавыя вобразы, параўнанні. Скажыце, калі ласка, ці любіце вы цемру? Темноту любите? Кто боится темноты из вас? Ну, все смелые, да? Наверняка все мы любим, когда светло, да, когда мы видим, куда идти, с кем мы идем, да? И сегодня мы услышим, что Пан Иисус – это самый большой свет, свет для всего мира, который помогает нам в этом мире не заблудиться, да, помогает нам, чтобы мы не боялись, чтобы нам не было страшно, чтобы мы дошли туда, где Он нас ждет, на небесах. Да? Таму сёння будзем маліцца, горача маліцца, каб Бог нас суправаджаў, каб Бог быў гэтым святлом у нашым жыцці, каб мы крочылі за Езусам Хрыстом. Гэту найсвяцейшую ахвяру я складаю за памерлую Ганну Цешка у 11 месяц пасля смерці, выпрошваючы для яе дару жыцця вечнага ў небе. Каб годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышыні Богу, А на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе, дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа, Ойча ўсемагутны, Пане Сыне адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Усемагутны вечны Божа, святло вернага люду, ласкава напоўні ўвесь свет Тваёю хвалою і дай пазнаць Цябе ўсім народам у ззянні Тваёй праўды. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі мудрасці Сіраха. Пахвала мудрасці ў ёй самой, і праслаўлена будзе яна сярод свайго народа. На сходзе найвышэйшага яна адкрые вусны свае, І перад ягонай магутнасцю будзе усваляць сябе. Тады загадаў мне стварыцель усяго, той, хто стварыў мяне, вызначыў месца для майго шатра і сказаў: «У Якубе пасяліся і ў спадчыну прымі Ізраіль». Спрадвеку, з самага пачатку ён стварыў мяне. Ніколі я не перастану існаваць. У святым шатры перад ім я служыла і так умацавалася на Сіёне. Ён таксама даў мне адпачынак ва ўмілаваным горадзе. У Ерузалеме улада мая. Укаранілася я ў праслаўленым народзе, ва ўласнасці Пана, у спадчыне ягонай. Гэта Слова Божае. Слова целам сталася і пасялілася між намі. Слова целам сталася і пасялілася між намі. Хвалі, Ерусалім, Пана, праслаўляй Сіён твайго Бога, бо Ён умацоўвае засадкі тваіх брамаў, благаслаўляе сярод цябе тваіх сыноў. Слова целам сталася і пасялілася між намі. Ён усталёўвае мір на тваіх межах і насычае цябе адборнаю пшаніцай. Ён пасылае слова сваё на зямлю, вельмі хутка ляціць яго слова. Слова целам сталася і пасялілася між намі. Ён абвясціў слова сваё Якубу, пастановы свае і прысуды Ізраілю. Ніякаму народу больш так не ўчыніў, яны не ведаюць прысудаў ягоных. Слова целам сталася і пасялілася між намі. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Эфесцаў. Благаслаўлёны Бог і Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які благаславіў нас у Хрысце усялякім духоўным благаслаўленнем на нябёсах, бо Ён выбраў нас у Ім перад стварэннем свету, каб мы былі святымі і беззаганнымі перад Ім у любові. Ён прадвызначыў нас для ўсынаўлення праз Езуса Хрыста, паводле ўпадабання сваёй волі, дзеля хвалы сваёй праслаўленай ласкі, якою Ён адарыў нас ва ўмілаваным. Пачуўшы пра вашую веру ў Езуса Хрыста і пра любоў да ўсіх святых, не перастаю дзякаваць за вас Богу, успамінаючы вас у малітвах сваіх, каб Бог Пана нашага Езуса Хрыста, Айцец славы, даў вам духа мудрасці і аб'яўлення ў пазнанні Яго і прасвятліў вочы сэрца вашага, каб вы ведалі, у чым надзея паклікання Ягонага і якое багацце слаўнай спадчыны Ягонай сярод святых. Гэта Слова Божае. Алілуя, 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 алілуя. Хвала Табе, Хрысце, якога абвясцілі народам. Хвала Табе, Хрысце, у якога паверыў свет. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. На пачатку было Слова, і Слова было ў Бога, і Богам было Слова. Яно было ў Бога спрадвеку, усё праз Яго сталася, і без Яго нічога не сталася з таго, што сталася. У ім было жыццё, і жыццё было святлом людзей, а святло свеціць у цемры, і цемра не агарнула яго. Было святло праўдзівае, якое асвятляе кожнага чалавека, які прыходзіць на свет. У свеце было, і свет праз яго стаўся, І свет не пазнаў Яго. Прыйшло да свайго, і свае Яго не прынялі. А тым, хто прыняў Яго, дало ўладу стаць Божымі дзецьмі. Тым, хто верыць у імя Ягонае, хто не ад крыві, не ад жадання цела, не ад жадання мужа, але ад Бога нарадзіўся. Слова сталася целам і пасялілася між намі. І бачылі мы славу Ягоную, славу, якую мае ад Айца адзінародны, поўны ласкі і праўды. Гэта слова Пана. Ну что, ребятки, хвала Христу, похвален Иисус Христос. Как ваше настроение, как ваши делишки? Отлично. Вы не представляете, как мне приятно вас здесь всех видеть, так много. Мы с вами не виделись целую неделю почти, да? Кто на Новый год приходил в костел? Да, в четверг, в среду кто приходил? Маленько, да? Чем занимались? Набивали свои животики, да, вкусненькими салатиками. Кто хорошо покушал на эти праздники? Хорошо покушали, да? Молодцы какие. Чем занимались на каникулах? Отдыхали? Кто выспался хорошо? Ребята, кто хорошо выспался? Опа. А кто много гулял на улице? Кто в снежки успел поиграть? Кто снеговичка успел слепить? Ой, какие молодцы. Ну, каникулы просто прошли на ура. Но, к сожалению, что, уже скоро заканчиваются, да? 8-го, все, уже в школу надо, да. Хорошо, ребятки, мы с вами сегодня слышали Божье Слово, слышали Евангелие. Как вы думаете, о ком шла речь? О ком? Еще раз. О Иисусе. А как ты узнал, что это было о Иисусе? Как вы поняли, что это было о Иисусе? Вы заметили, что сегодня в Евангелии мы ни разу не услышали слово «Иисус»? Откуда? Ну, поделись секретом. От верблюда. Вот и ответ. Ребята, заметьте, да, что сегодня мы ни разу не услышали таких слов, как Пан Иисус, как Сын Божий, да? Но зато мы слышали другие слова. Какие слова мы слышали? Такие, скажем, слова-заменители, да? Что мы услышали сегодня? Слово Божье. Слово Божье. Было такое? Было. Свет. Свет, светло было? Было. Что еще мы слышали? Слышали такое слово «одинородный». Что значит «одинородный»? Единственный, да, единственно рожденный. Что еще мы слышали? Правда было слово, ласка была, да? Было такое. И вот, ребятки, заметьте, что так как Ян Апостол, да, умел красиво пользоваться словами, он описал, начал свое Евангелие, свой рассказ о Иисусе Христе, при этом вообще не используя его имя. Чем он пользовался? Он пользовался какими-то образами, да, какими-то эпитетами, красивыми метафорами, да. Он пользовался символами. Точно так же, как и мы пользуемся в нашей жизни, иногда, чтобы, ну не знаю, чтобы как-то приукрасить, чтобы превозвысить свою историю, да. Мы же любим иногда рассказать историю, чтобы она была еще более интереснее, да, и добавить чего-то такого красивого, да, чтобы не повторяться. Бывает такое. И вот, ребята, здесь очень важно, чтобы эти символы и образы не заменили самого главного, не заменили сути того, о чем мы говорим. Мы с вами переживали что? Божье народжение, Рождество. Как вы думаете, в чем суть Рождества? Что Сын Божий родился. Сын Божий родился. Ребятки, мы все прекрасно знаем, что Рождество — это очень классный праздник, красивый праздник, да, мы все его очень ждем с нетерпением, да, уже хотим, чтобы быстрее елку поставили. Давайте сейчас мы вспомним, какие символы Рождества мы знаем. Мне нужны добровольцы. Будете вытягивать здесь листики. Ну, давайте, давай, ты первая. Бери листик. О, покажи всем, покажи, стань сюда повыше. Стань повыше. Что у нас здесь? Покажи. Что здесь? Уборка. Уборка. Делаем мы уборку перед Рождеством? Стань здесь тоже. Кто сделал уборку своих комнат перед Рождеством? Все делали? Все делали. Хорошо, давай ты. Следующая. Ну-ка, все хором дружненько, что это? Подарки все получили под елочку. Молодцы. Давай ты, следующая. Покажи, показывай. Еще раз. Імша. На имшу все сходили. Молодцы. Кто еще у нас будет? Кто хочет еще? Давай, бери. Покажи всем, что это у нас, ребята, такое. Что у нас, ребята, такое? Семья. Семья, которая собралась когда? На Рождество. Вы собирались в своих семьях? Всей семьей собрались? Что делали? Кушали, оплатки кушали, хорошо. Давай ты. Елка. Покажи всем. Елочку наверняка тоже все поставили у себя. Можно, ребята, шаг назад сделать. О, вот так, молодцы. Оп. И еще у нас осталось два. Кто хочет, давай ты. Оплатка. Покажи всем оплатку. Все, как оплатка выглядит, да? Такая черненькая, как некий комочек, правда? Нет, беленький хлебушек. И давай тебе. Сын Божий. Давай повыше всем покажем. Узнали? Узнали, кто это? Кто это? Это Мария. Это Юзеф. Это Иисус Христос, ребята. Вот посмотрите все внимательно на эти картиночки, да, и давайте с вами решим, что из этого всего самое-самое важное. Составим по важности. Хорошо, Сын Божий есть. Что дальше у нас? Имша, где у нас имша? Иди сюда, имша. Давайте меняться местами. Все, есть Сын Божий, есть имша. Дальше что важное? Точно оплатка? А можно ли праздновать Рождество без оплатки? Нельзя, но иногда бывают такие случаи, когда люди и празднуют без оплатки, не могут, например, где-то далеко. Хорошо, оставим оплатку. Пусть будет оплатка. Дальше. А почему вы считаете, что семья важнее подарков? Правильно. Семью не купишь, да, как подарки. Давайте семью теперь ставим. Ну, за оплаткой. Вот сюда. О, хорошо. Что у нас там дальше осталось? У нас осталась елка, подарки и... Я думаю, что следующее очень важное – это уборка. Точно? Почему? То есть вы хотите сказать, что в следующее Рождество вы скажете родителям: мама, папа, я ничего не хочу, да? Я лучше уберусь, попылесошу, да? Схожу до споведи. Нет? Или все-таки да? Хорошо, ребята, пусть будет. Ну что, уборку ставим важнее, чем подарки? Или чем елку? Видите, на самом деле, ребята, то, что идет уже дальше, не имеет значения, на каком оно месте. Самое главное, что в начале. Давайте еще раз вернемся в начало. Кто у нас в начале? Сын Божий. Согласитесь, что было бы странно праздновать Рождество, если бы не было Сына Божьего, если бы не было бы кого? Иисуса Христа, да? Маленький мальчик, маленький ребеночек, который родился и, конечно, которого мы приветствуем где? На Святой Имше. Спасибо, ребятки, вы мне очень сильно помогли. И последний такой пример про Рождество. Когда, начнем так, у кого есть младшие братики, сестрички? То есть вы уже старшие, да? Намного старше? Помните, когда они родились? Помните этот момент, когда мама с папой их привезли, да, вам показали первый раз своих маленьких братиков, сестричек? Помните, как родители готовились? Что они делали? Киндер-пати делали. Очень сильно переживали, заботились, да? Как они готовились к рождению вашего братика, сестрички? Что надо было сделать? Подготовиться, надо было что? Шарики поставить, да, это очень важно. С гелием, ой, балдеж. Еды накупиться, да, нужно было купить бутылочки, кроватки надо было купить, да, смеси надо было купить, памперсы надо было купить, да, надо было перестроить свой план дня, надо было снова настроиться на то, что придется вставать и посреди ночи, и раньше, да, вы понимаете это, ребята? И вот представьте себе, что если бы не было в это ребенка, то все бы это было бы напрасно, согласитесь, это вся подготовка, эти шарики с гелием черные, да, игрушки, погремушки, еды накупить, все бы это не имело значения. То же самое, как не имело бы значения все вот это, о чем мы с вами говорили. Елки, подарки, да, оплатки даже, уборка. Уборку можно сделать в любое время, подарки можно купить в любое время. Даже оплатку можно купить, я вам скажу, в любое время. Вот. Но самое важное, чтобы мы не забывали, что эти праздники набирают смысл только тогда, когда мы помним о самом важном, помним о Иисусе Христе, который является для нас другом. Кем еще Пан Иисус для нас является? Отцом вторым, но святым, самым святым, светом для нас является, да, как сегодня писал Иоанн Апостол, да, евангелист, помощником нашим является. Когда мы открываем на Пана Иисуса свои сердца, кем мы становимся? Сегодня было? Детьми Божьими, какой ты молодец, внимательно слушал. Детьми Божьими. А что значит открыть свое сердце на Пана Иисуса? Любить, уважать другого человека, стараться не грешить, не говорить маты, слушать Пана Иисуса в Его Слове, приходить куда? В костел на святую имшу и выполнять 10 Божьих заповедей, ребята. Что я еще могу добавить, когда вы все это прекрасно знаете? Поэтому желаю вам, чтобы Пан Иисус вам в этом всем помогал, чтобы мы действительно были этими Божьими детьми с открытыми сердцами. Амен. Веру в единого Бога, Зайца народженого перед усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога сапраўднага от Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася, і Он дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і уцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам. Крыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і І чакаю ўваскрашэння памерлых. Свеце. Да Бога, які ў сваёй бязмежнай мудрасці і любові паклікаў нас да жыцця, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за Хрыстовы Касцёл, каб праз сакраменты ён мог усюды сведчыць аб любові Бога да чалавека. Цябе просім. Молімся за святога Айца, каб ён быў айцом і братам для ўсіх людзей на зямлі. Цябе просім. Молімся за моладзь, каб, набываючы веды аб жыцці і сусвеце, яна паглыбляла таксама свае веды пра Пана Бога. Цябе просім. Молімся за тых, хто сее нянавісць у сэрцах людзей, каб нашы малітвы і ахвярнасць прычыніліся да іх навяртання. Цябе просім. Молімся за тых, хто знаходзіцца ў шпіталях, турмах, каб яны таксама пачулі добрую навіну пра Збаўцу, які прыйшоў на зямлю. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы сярод штодзённых цяжкасцяў умелі захаваць унутраны спакой. Цябе просім. Молімся аб супакой вечны для памерлай Ганны Цешка ў 11 месяц пасля смерці. Цябе просім. Пане Езу Хрыста, Збаўца свету, выслухай малітвы Твайго Касцёла і прывядзі ўсіх людзей да дасканалай любові і радасці вечнага жыцця, які жывеш і валадарыш праз усе векі вечныя. З рук святарскіх прымі наш Божа, хлеба і віна в ахвяру, неўзабаве, якая стане целам і крывёю Пана. Хай павіны нашы змывае і злагодзіць гнеў Твой, Божа. Хай нас з неба паяднае і адорыць супакоем. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Ойча ласкавы, асвяці гэтыя дары збавенным нараджэннем Твайго Сына, які паказаў нам шлях праўды і абяцаў жыццё вечнае, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён, нябачнае спрадвечнае Слова, з'явіўся сярод нас у бачным чалавечым целе, народжаны перад вякамі, пачаў існаваць у часе, каб узвысіць усё, што грэх прынізіў, каб аднавіць усё стварэнне, а загубленае чалавецтва паклікаць да нябеснага валадарства. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Асанна на вышынях, благаслаўлёны, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму у еднасці з усім Касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Сын Божы стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўныя ўдзячнасці асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Тваё валадарства. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. наш Божа, пакорна Цябе просім, праз гэты сакрамент ачысці нас ад грэшных схільнасцяў і дапамажы дасягнуць жаданага збаўлення. Праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы аборту. Прашу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Парафіяльныя аб'явы. Святы Ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы ў панядзелак Маці Божай Успамогі, ў аўторак о 18 гадзіне Маці Божай Фацімскай, у сераду Маці Божай Добрай Рады, у чацвер Маці Божай Нястомнай Дапамогі, у пятніцу Беззаганнага Зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі, у суботу Маці Божай Ружанцовай і ў нядзелю о 18 гадзіне Маці Божай Міласэрнасці. Інтэнцыя ружанца на месяц студзень: будзем маліцца аб неабходных Божых ласках для папы Льва XIV, біскупаў, прэзбітараў, дыяканаў, каб іх служэнне ў касцёле ва ўсім свеце прыносіла плён святасці для ўсіх вернікаў. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла будзем адзначаць 6 студзеня урачыстасць Аб'яўлення Пана. Касцёл у гэты дзень успамінае пакланенне мудрацоў з усходу, што прынеслі дзіцятка Езусу свае дары: золата, ладан і смірну. Касцёльная традыцыя называе гэтых мудрацоў таксама каралямі. Адсюль іншая назва свята — Тры каралі, а іх пакланенне сімвалізуе пачатак Божага аб'яўлення язычніцкім народам, прадстаўнікамі якіх яны былі. У гэты дзень кожны католік мае абавязак прысутнічаць на святой імшы. Святыя імшы ў гэты дзень будуць у 9, 11, 13 і ў 18:30. Падчас кожнай святой імшы будзе асвечана крэйда і кадзіла. Калі ў каго ёсць дома крэйда, просім прынесці з сабою для асвячэння, калі не, то пасля святой імшы будзе магчымасць узяць у закрыстыі. У гэты дзень мы пішам на дзвярах літары ЦМБ, звычайна дадаем яшчэ і бягучы год. Падобна, што тры літары, якімі мы пазначаем дзверы нашых дамоў 6 студзеня, зусім не з'яўляюцца ініцыяламі, як многія лічаць, трох каралёў: Каспера, Мельхіора і Бальтазара. На самым пачатку традыцыі гэта быў скарочаны запіс лацінскага пажадання «Christus mansionem benedicat». Няхай Хрыстос благаславіць ваша жыллё. Праз пазначэнне дзвярэй свайго жылля мы, хрысціяне, таксама публічна вызнаем сваю веру, указваючы на тое, што ў гэтым месцы жывуць вызнаўцы Хрыста. Дзве інтэрпрэтацыі разумення літары, як гэта не дзіўна, не супярэчаць адна адной, таму што маюць практычна аднолькавыя духоўныя высновы. І ахвяраванні, складзеныя падчас 6 студзеня, падчас Трох каралей, будуць прадназначаны на патрэбы духоўнай семінарыі ў Гродна. У наступную нядзелю, 11 студзеня, свята Хросту Пана. Яно завяршае перыяд Божага нараджэння, хоць у традыцыі яшчэ аж да 2 лютага спяваюцца калядкі і не разбіраюцца стаенкі. Падчас кожнай святой імшы адбудзецца асвячэнне вады. Гэтае свята заахвочвае нас, каб мы паглядзелі на наш хрост не толькі як на нешта, што здарылася калісьці, калі мы былі дзецьмі, але як на пачатак новага этапу ў нашым жыцці. Каб заўсёды былі ўдзячныя Богу за гэты дар і імкнуліся з глыбокай верай выконваць абавязкі, якія выплываюць з сакраменту святого хросту. Таксама ў наступную нядзелю літургічны перыяд Божага нараджэння разам з намі закончыць наш ксёндз-біскуп ардынарый, ксёндз-біскуп Владзімир Гуляй, які прыбудзе да нас і будзе маліцца ў інтэнцыі нашай парафіяльнай супольнасці на галоўнай мшы на суме ў 13:00. Усіх запрашаем да супольнай малітвы разам з нашым пастарам. Трываюць запісы на душпастарскую візітацыю, так званую каляду. Просім стварыць спісы тых, хто жадае атрымаць Божае благаслаўленне і хочуць, каб святар наведаў іх дом і сям'ю з асвячэннем. Гэтыя спісы просім прыносіць у закрыстыю. Таксама можна запісацца індывідуальна. На гэтым тыдні ўжо распачнецца душпастырская візітацыя. У буднія дні яна заўсёды будзе трываць ад 16 гадзіны, а ў суботу ад 12. І бліжэйшыя дні, ў пятніцу 9 студзеня, распачнем душпастырскую візітацыю, адведаем вернікаў на вуліцы Касманаўтаў, дом 10, корпус 2, вуліцы Касманаўтаў, дом 18, корпус 1. А ў суботу у Малай Каўшчызне, вуліца Міра, вуліца Шаталава, вуліца і завулак Лясны і вуліца Хімгарадок. Даная інфармацыя вывешана на дошцы аб'яваў пры выхадзе з касцёла, будзе таксама змешчана у інстаграм-старонцы нашай парафіі. Заахвочваю зазнаёміцца з данай інфармацыяй. Нагадваем, што каля алтара сэрца Пана Езуса знаходзіцца старажытная фігура святой Альжбеты з Вуцлаўскага санктуарыя. Калі б хто б хацеў дапамагчы ў аднаўленні дадзенай фігуры, заахвочваем скласці дабравольнае ахвяраванне ў закрыстыі. Таксама на гэтым тыдні нашыя браты і сёстры праваслаўныя будуць адзначаць, святкаваць свята Божага Нараджэння. Заахвочваю перадаць ім шчырыя віншаванні ад нашага імя, ад нашай парафіі. Няхай нованароджаны Хрыстус узбагачае нас усіх духам мудрасці і любові, міласэрнасці і трываласці, а таксама адорвае супакоем, радасцю, шчасцем і новай надзеяй. Шчыра дзякуем усім за дар супольнай малітвы, за складзенае ахвяраванне, за усялякую аказаную дапамогу. Няхай вас добры Бог узнагародзіць. На гэты тыдзень працы і абавязкаў прымем Божае благаслаўленне, а пазней з рацыі першай нядзелі месяца будзе працяг адарацыі Найсвяцейшага Сакраменту. Пан з вамі. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста.